Турнір по барацьбе брэсцкія праходзіць уже не першы год. Праверыць свае сілы на ім можа любы жадаючы, незалежна ад узросту і спартыўнага стажу. Большасць удзельнікаў, вядома, дзеці. Арганізатары лічаць, што менавіта так сучасную моладзь можна прыцягнуць да заняткаў спортам. А вялікія перамогі пачынаюцца са спартыўных фестываляў. Первые старты у многих. Вот, я думал, забоятся, заплачут, убегут. Нет, рвутся на ковер, удивительно. Но, наверное, просто-напросто тренера настроили их. Мы не только, как говорится, физическую мощь даем, но еще, естественно, обязательно. Потому что воспитательная работа в вольной борьбе и греко-римской борьбе еще никто не отменял. Шпаркасць рэакцыі, сабранасць і мэтанакіраванасць. Барацьба развівае атлета ва многіх накірунках. Паядынкі часта ацэньваюцца вельмі непрадказальнымі, а барацьба у прамым сэнсе слова ідзе до апошняй секунды. Этот вид спорта я выбрал, потому что он мужественный, он воспитывает силу, волю, выносливость, дисциплину. Это спорт, учит всему. В спорте есть много приемов, которые можно делать. И еще ошеломляющий момент, когда ты можешь проигрывать, но ты можешь положить противника на туше, и ты выиграл. На Олімпіядзе ў Рыа-дэ-Жанэйра зборная Беларусі ў барацьбе заваявала 3 медалі. Магчыма, з цягам часу хтосьці з гэтых юнакоў і дзяўчат узыдзе на алімпійскі п'едэстал і працягне даўнія беларускія традыцыі ў гэтым відзе спорту. Олег Завадскі, Тыгран Акопян, тэлерадыёкампанія «Брэст».